Вітаю, сябры. Sveiki, drauge lietuviai. Sveiki, drauge baltarusiški. Прывітанне, беларускія сябры таксама. З вамі Марыяна зноў. І сёння я вас запрашаю прайсці са мной, прагуляцца ў Ліпеньскі парк Вінгіс. Ну, спачатку іду адна, як звычайна. Мы ўжо не ўсе прагулкі здымаем. А Олежка, ён на ровары сваімі шляхамі там ездзіць. Потым мы на вуліцы Альгірда сустрэнемся. Зараз я іду па вуліцы Венгерскай. Можаце бачыць старыя, можа, калі вам бачна, тую вуліцу, якая была адрамантаваная. Ходнікі, я іду вось па іншаму боку. І зараз буду сварачваць на Наўгародскую. Хачу спачатку пасля Наўгародскай прайсці па вуліцы Міндаўга і пакажу вам беларускую амбасаду і там эту вахту памяці, што там. Але з іншага боку, я буду на супрацьлеглым баку. І чаму? Таму што я пайду па таму боку, дзе міма школы, дзе мурал Алесю Беляцкаму, паглядзім, ён там ёсць ці не. Бо Алесь жа Бяляцкі ўжо ж на свабодзе, ўжо вандруе па розных краінах, па розных арганізацыях і трымае прамовы. Ну, я лічу, што ўсё так добра складваецца для яго зараз. Ну а далей быў такі мемарыяльны знак Максіму Знаку. Даруйце каламбурчык. І вось некалькі там ужо тыдзень таму адбылася такая падзея, што Максім Знак прыйшоў да таго месца, дзе яму вісеў ягоны партрэт, і торжественно знялі яго. Потому что там висело, что ён знаходзіцца за кратамі, а ён ужо таксама на волі. Таму ўсё гэта ўжо знялі. Ён сказаў, што трэба яго зняць і павесіць там какой-то агульны знак, прысвечаны ўсім палітвязням, якія дагэтуль знаходзяцца за кратамі. Вось я і хачу паглядзець, што там, і вам паказаць, што там вісіць. Итак, я іду ўжо па вуліцы Наўгародскай. І зараз перайду на той бок. І калі ўжо буду ісці міма мурала Бяляцкаму, зноў ужо сустрэнемся з вамі. Итак, я выйшла на Міндаўга і іду па гэтаму боку, потому будзе амбасада на тым баку, на левым. Ну і мы бачым, што мурал Бяляцкаму на месцы. Яго не змылі, не знішчылі. Вось пакуль ён ёсць. Я не ведаю, што ён будзе прадпрымаць, сам аўтар гэтага, виновник этого мурала. Значит, ой, какие кветачкі purple такие, сиренево-фиолетовенькие какие-то, ружовенькие, beautiful, прыгожа. Вон амбасада. І там. А што там з вахты памяці? Я не поняла. Так там же. А што там? А, зусім зменшылі плошчу. Таму што яны там, я мінулы раз здымала, яны там размясцілі па некалькі, потому что ўжо месца, можа, не хапае. І как бы вось так. Ну, а зараз паглядзім на, дзе там быў знак. Вось наўпрост амбасады, хто хоча ведаць. Вот тут такая ёсць ніша. Я так разумею, тут такія дзверы кудысьці. І вось тут у нішы вісеў партрэт Максіма Знака. І нават тут такія вазоны паставілі. А зараз, бачыце, повесили какой-то как бы плакат. Я так думаю, что по центру, что ли, Максим Знак? Или это, я не ведаю, чьи там твары. Можа, вы, а может, это чисто так, условно. Ну, как бы маюцца на ўвазе вот палітвязні. Бачыце, што яны, то ли это мы, солидарность так, то ли это былые палітвязні, узяліся за руки, как бы, пераплеліся. Ну, а по центру, вы прабачце, я не познаю лица и не запоминаю. Ну, вось такое место зараз тут у нішы. Ну і вось там амбасада. Ну і вось мы ўжо і сустрэліся амаль наўпрост Вялікай Максімы. І зараз буду выходзіць на вуліцу Альгерда. Дарэчы, на дварэ сёння, глядзіце, проста блакітнае неба, маленькія облаки. І спякотна, 26-27 градусаў. Ну што, Вось цікавы момант. Павітайся. Прывітанне. Да, прывітанне. Цікавы момант. Тут же вот уже была, зрабілі эту дорожку. Ну вот по новой заасфальтовали. Велодорожку, да, роверную. Ну, Але в одно место заасфальтовали дрэнна. И калі были дожди, то там натурально лужина была великая. Я еще думал, как бы им подсказать что-нибудь такое. Оказывается, не, вот они, видать, какая-то система у них есть вызначэння браку, короче, их прымусілі, они выгрызли там. Вот ты пабачыш зараз. Ну добра, надо было уже туды, конечно. Вот, асфальтовать. Вот, да, якраз Ну, выгрызли. Добра. Вось, выгрызли. Ну, там все равно он гонит. Роверист гонит там. Ну, добра, адрамантуюць, і будзе лепш катацца роверистам. А зараз они тут вон шныряют. Звычайна, тут пешеходы ходят. Я хочу сказать, что сегодня 26 ліпеня 26 году. Учора, 25 ліпеня, нядзеля, дарэчы, учора быў дзень памяці Владимира Высоцкага. Для мяне 25 ліпеня, я заўсёды узгадваю гэта, калі ён памёр, таксама ў спякоту. І я працавала ў піянерскім лагеры, была в Анапе на пляжы. Пачулі па радыё, што памёр Владимир Высоцкий. Мы там с однокурсниками якраз были на пляже. И у кого-то работал транзистор. І мы пачулі гэтую навіну. І потым былі такія пахаванні. А тады ж Алімпіяда шла. Олимпиада 80. Усіх там разогнали москвичів. Але тысячи людей собралися на яго пахаванне. А Олежка был на шабашке со своими однокурсниками, шабашил. Шабашил. І яны, якраз был апошні дзень, мы учора згадвалі, апошні дзень іхняй шабашкі. И они збирались уже разъезжаться и купили там выпить, посидеть, отметить апошні дзень. І тут такая навіна, і яны якраз і пачалі за здравие, а закончили за упокой, за Высоцкага. Ну, вот, вось так. Нарадзіўся он в 1938 годзе, так што праз 2 гады ему будзе 90 год было бы. Зараз 88 атрымоўваецца. Ну, а сёння 26 нядзеля, ничего такого. Затое сёння канун чарговага Дня незалежнасці Беларусі, 27 ліпеня. Я уже путаюся так же, таксама, як у Літве. Некалькі дзён, некалькі гэтых всяких то дзяржаўнасці, то незалежнасці, то на аднаўленне дзяржаўнасці, аднаўленне незалежнасці. В Беларусі таксама для мяне, ну, вот так, 25 сакавіка, 27 ліпеня і яшчэ 25 жніўня. Ось трэба ў них разбірацца. Ну, я так просто ведаю гэтыя даты. А ўжо вось разбіраюцца тыя беларусы, ну, для якіх гэта важна. Свабода, незалежнасць і асабліва які змагаюцца за гэта. Ну, а тыя, хто сябе прыстасаваліся і добра жывуць і пры дыктатуре, і пры рэжыме 2.0, і это іх праблемкі тада. Ці ведаюць яны гэтыя даты, ці не. А я хочу, зараз іду па Альгерда, хочу сказать, что мы ж не все прогулки здымаем, так? І у мінулы раз, калі хадзілі в Вінгіс, звернула увагу, што на вуліцы Чурлёніса, ну, такі красивы там, так прыгожы, ну, дрэвы павырасталі. І яны ўжо пачынаюць нарэшце некаторыя лісце жаўцець, жухнуць і ўжо ападаюць, я пакажу нават. І такія эти, забыла, как по-белорусски кусты, Олежка ж мне казала. Забыла. Ну вось, то кусты, значит, там так прыгожа павырас, дрэвы. І я вот хочу просто, буду идти там по Чурлёніса, паколькі меня Олежка не замінае тут. Вось, мы не з ім ідзем, вось такі наездамі наведваць, то, можа, паразважаю пра некаторыя падзеі уже апошнія. Ну, як кажуць, пра што хочу, пра то і пагавару з вами. Калі хто хоча как бы паразмаўляць со мной, ну, как бы паслухаць, можа, паспрачацца, ну, добра. Вось мы уже дошли до перакрыжавання. Падыходжу да перакрыжавання з вуліцы Швідрыгайла. Здесь такі доўгі, ой, якраз зялёны скончыўся. Зараз доўга трэба будзе чакаць. І вось там пачынаецца той кавалак вуліцы Чурлёніса. Бачыце, тут сонейка, і я стою зараз на сонцы. А вось там пачынаецца алейная такая частка вуліцы. Там такія дрэвы. Вы памятаеце, хто сачыць за маімі відэа, што там адрамантаваная ўся дарожка. Просто з абодвух бакоў вельмі прыемна ісці. Вось там мы будзем з вами ісці і камунікаваць. Ну что, ты уже на разведку съездил? Да. Там все нормально? Ой, сколько роверистов. Ой, глядзіце, пачынаецца ценістая такая вуліца, такія дрэвы. І мне вельмі падабаецца. Тут как у калідоры ідзеш, і далей будзе так доўга. Ну, там будет там на перакрыжаваннях больш сонейка. І яшчэ там будзе дом з такім прыгожым балконам, як Олежка кажа, балкон нумар адзін у горадзе Вільнюсе. Там так прыгожа кветкамі яго упрыгожылі, малайцы. Вот. І я таксама вам его покажу. Прыемна ісці. Я хочу спачатку узгадаць, давно мы з вами не бачыліся, не камунікавалі, узгадаць гэты мундіаль. Чэмпіянат свету па футболе хочу узгадаць. Глядзіце, тут небяспечна ісці па тротуаре, па ходніка. Мне вельмі спадабалася паўтара месяца. Я, конечно, ніколі не садилась и не глядела гэтыя матчы. Просто вот, чтобы все бросила, села и глядела, як мужчыны робяць. Я працавала над сваімі відэа і гэтак далей. Штосьці рабіла і в полуха, в пол глаза ўсё роўно я не бачу мяча. Вось. Где тут вот этот дом начинается? Это вот не тот балкон, это вот они так стараются. А вось вон той балкончик, зараз мы дойдем. Але я чула все. І мы накрывали полянку, садились, вечеряли где-то. Он уже как бы теряет, да, свою такую прыгажосць. Дайте, вот я и хочу заснять быстрее, хутчэй. Глядите, какой прыгожы балкончик. Ой, в тенечек зайду. О! О! Не, ну все равно прыгожы. Ну, зараз какие-то кветачкі уже, может, теряют яркость. Там наверсе яшчэ крыху. Ну, ось такі прыгожы балкончик. Там таксама далей, но ось гэты больш прыгажэйшы. А вот отсюда он как-то больше прыгожа глядится. Ну, сам домик прыгожы. Сам домик прыгожы. Да, это я попала. Только взяла селфи. Перебегаю, меня пропускают. Я хочу сказать про мундиаль, что мы накрывали полянку. Мне падабалася так все это слухать. Ну и я своих фаворитов не имела, мне было все равно, кто там выиграет. Але мяне вельмі как бы негатыўны момант. Это был той выпадак, які звязаны з амерыканскім прэзідэнтам. Ну што гэта такое, які ўмяшаўся, прадыктаваў ім там это, с чырвонай карточкой отменить, нарушить правила и дозволили все ж таки гэтаму гульцу прымаць удзел у наступным матчы. Ну як это может быть? Это, ну как можно так подыгрывать, так нарушать правила? Я просто возмущена до глубины души. Я лічу, что пасля гэтага пакідаць на посту вот такого інфантила, ось, у якасці кіраўніка ФІФА, это просто, ну, это ганьба ўсяму чалавецтву, усім мужчынам, всему грамадству, супольнасці футбольнай, грамадзянам розных краінаў. Ніхто ничего не патрабуе, все это так прокатило. Я просто, ну, у меня не такі характер. Я бы ніколі бы не стала подпорядковываться и менять решения, правила в угоду. Хоть ты просто, як я люблю казаць, хоть ты папе римскому, хоть самому Творцу вашему, этому Богу. Это, ну, это химерное существо, якое не існуе. Але я ведаю, што шмат людзей верыць, як у Санта-Клауса, як Деда Мороза, так і гэтыя creature. Вот здесь пачынаецца такая вот алея. Зараз я переключу и буду показывать. Так что ось гэта был негатыўны момант. А так мне спадабаўся этот мундыяль. Самі, ну, самі гульні глядзець, заўзець і просто мець асалоду ад вынікаў, абмяркоўваць з сынамі, з мужам. Ось. І я не уяўляю сабе, як могуць дагэтуль існаваць людзі, якія не цікавяцца футболам, асабліва мужчыны. Ну не магу гэтага зразумець. Калі мільёны людзей как бы, ну, аб'ядноўваюцца, далучаюцца адзін да аднаго, асабліва фінал, і фіналы, полуфіналы, нават пачынае з чвэрцьфіналаў. Гэта так цікава. Я не ўяўляю сабе, як можна это ігнараваць. Но, ну, тым не менш, ну, такія людзі ёсць. Усе мы розныя. Я ухожу вот в гэтую алей, такой вот ценістый кавалак вуліцы Чурлёніса, но паколькі сёння такое солнце яркое, но увесь час міргае тут паміж галінак. А я вот мінулы раз мы шли, был такой, крыху были хмары, облаки, было так классно. О, глядзіце. Па-другое, хочу таксама сказаць наконт таго, што робіцца ў Расіі зараз украінскімі дронамі. Гэта таксама нейкі цуд і прарыў. Усё ж такі я лічу, што новая тактика, ці што выработанная, да? Вось там смена произошла, конечно, этих военачальников. Ну и, конечно, тое, што робіцца, ой, тут так прыгожа вообще, сябры, я просто не могу. Так прыемна ісці. Тут вон там скамеечки стоять. І можна было б посидеть, но трэба ж ісці. І я не ведаю, як будуць далей развівацца падзеі с этими Wildberries. Дарэчы, хочу патлумачыць, а то тут некаторыя знатоки ангельскай мовы і перакладу з ангельскай мовы на расійскую, да, ось, особенно там у телеграм-каналах. Один знаток есть такі, з жонкай працуе, расійскі. Настойвае, что wildberries — это дикие ягоды. Потому что wild перакладаецца як дзікі. Ну да, wild перакладаецца як дзікі. Але акрамя гэтага у ангельскай мове і ў расійскай мове існуюць так званыя фразеалагічныя сочетания. То бок, калі два слова і яны маюць нейкае значэнне. І адпаведна павінны перакладацца з мовы на мову согласно сваім фразеалагічным словосочетаниям. Напрыклад, паглядзіце, пойдите в гугловский слоўнік і закажите пераклад з ангельскай мовы на расійскую. Напишите два раза. Маленькими буквами wild, пробел, berries. І вы пабачыце, што слоўнік, ну, гуглаўскі я маю на увазе, не ведаю, якім вы будете карыстацца. Ён перакладзе вам як лесныя ягоды. Лесные ягоды. І я заўсёды гэта ведаю і давно ведала, што wild berries — это лесные ягоды. Под лесными ягодами подразумеваются любые ягоды, які произрастают у лесе. И малина, и земляника лесная, малина лесная, и ежевика, и это, голубика, черника, и вот, напрыклад, у Псковской области, где моя бабуля жила, морошка там расце, там северней. Морошка, она внешне похожа на малину, как бы с такими пупырышками, так она не червоная такая, а больше оранжевая и кисленькая. Ой, такая вкусная, калі она спелая. Короче, и волчьи ягоды, якія нельга кушать. Так что любые ягоды, якія растуць у лесах дзікім чынам, Яны называюцца лесные ягоды. Так у расійскай мове сложилось. Мы ніколі не кажам, в расійскай мове сложилось фразеалагічнае сочетание «лесные ягоды». І трэба так і перакладаць, что wild berries это дикие, это лесные ягоды, прабачце. А калі вы закажаце ў слоўніку і напішаце: «Перакладзі мне слоўнік з ангельскую на русскую», одним словом напишите wild berries, одним словом, без пробела, с маленькой буквы, поглядите, ён вам перакладзе, не перакладзе ўвогуле, ён вам, дзе русский язык, напіша з вялікай літары першае, как назву Wild Berries. Вот это менавіта назву гэтай фірмы, вот гэтага бренда, чьи склады фігачыць Украіна. Ось. Так что трэба как-то так крыху разбирацца, і ніколі нельга перакладаць з мовы на мову даслоўна. Хоць кожнае слово будзе мець канкрэтна сваё значэнне. Але калі два слова альбо тры, то бок это будзе фраза, словосочетание, то яно можа мець крыху, ну, нюанс, іншае значэнне і перакладацца по законам уже той мовы, на якую перакладаеце. Калі там так сложилось, то так. А то у меня тут узнікла спрэчка, ну і чалавек больш верыць таму тэлеграм-канальщику з жонкай, чым слоўніку. Я нават зрабіла скрыны і пераслала яму, але ўсё роўна настойвае. Ось я иду просто не знаю, вы вот ощущаете с такими ощущениями, як у Щучинщине. Так? Просто вообще тут такая листья. Але я вот обещала показать. Вось ужо яны уже облетают і жухнуць, і жалцеюць, і ўжо ў жніўні ўвогуле пачнецца. Вось на зямлі ўжо ўсё. Там вот там красиво. Подойду до заборчика. Там какая-то это планетариум какой-то. Это лаборатория за все. И там просто такие дрэвы. Такая лужаечка. Травка зеленая. Цудоўна. И вот так вообще. Тут хотела пройти, поздымать для вас и покоммуниковать с вами. Бачыце, чем ближе до Вингиса, вот больше этих to begin, begin, бегун начинается. Ось, это я вот это хотела сказать, так? Ну, я думаю, что там с этими wildberries на территории усходней нашей краіны суседкі. Пусть они разбираются, и пусть украинцы разбираются. Будем сачыць за падзеямі, што далей. Трэба неяк вырашаць гэтыя праблемы з вайной. Але ведаеце, вот сёння паслухала одну цёцю, яна сказала, што вось тое, што ў Каспійском моры украінцы вжарили там по нефтяной платформе і яе там зруйнавалі, а таксама корабль, катер там і так далей, то тут ужо затрагивается Иран, закранаецца. І таму он там так такое густое все эти дрэвы. То зараз Иран скипятился, разозлился. Вот гэта я лічу ўжо больш небяспечным для Украіны можа оказаться, калі Иран пачне зліцца і аб'явіць Украіну сваім ворагам, як Ізраіль. Таму што по Каспийскому мору, это мое едет? Памятанне. Ага. Вось оно уже вяртаецца туды-сюды. Мне вось этот домик падабаецца. Он драўляны. Я тут заўсёды перахожу уже на той бок. Мы пераходзім. І такі двухпавярховы драўляны домик с такой башенкой. Ось, так что, сябры, я напружылася, таму што, як кажа эта тетя, режим, ой, Іран ужо называе украінскі рэжым і кіеўскі рэжым. І, як ён сказаў, лідар рэжыму украінскага, маючы на ўвазе, ну, этого, Зеленского. То бок, калі они скажуць, они же вось ніколі Іран не называе Ізраиль Ізраилем, яны называюць его каким-то там режимом. І калі не аб'явяць ворагам, потому что по Каспийскому мору у Иран нават з Рашки, там Китай закранаецца, всякое все поступае, асабліва зброя, то тут, конечно, уже гульні сур'ёзныя пойдуць і пытанні супраць Украіны. А па адлегласці Іран дастае сваімі ракетамі, ну, кшталту, як і Украіна можа дастаць сваімі таксама. Но асабліва Іран і можа пачаць запускаць на баку Расіі па Украіне. Тады гэта будзе вельмі, вельмі дрэнна. Ось это такое у мяне яшчэ одно меркаванне. Хотела я. А, это папуся. Ну вот куда он? Берет левее, едет. Там же едут сзади. Ой. Он так туды-сюды. Тут трэба соблюдать. Вон и бегут, и едут. Значит, я яшчэ хацела закрануть такую темочку, як наши. Давайте про дела наши горемычные, горемычно-белорусско-политичные покалякаем. Сябры, так, тым чынам я уже ось ступаю на эту эстакаду, или как она называется. Ось. И переходим мы вот это шоссе. Это вот трассу, можно сказать. И будем выходить у парк Вингис, и там я буду вітаць свои дрэвы. Они так разрослись, я вам тоже их покажу. Так вот, значит, я тут чула, что, як заўсёды, наступае 9 жніўня, чарговая гадавіна, это был 20 26, 6 год. І ведаеце, ну, то бок, опа, глядите, какая группа полосатых купальников. Опа, опа, опа. Вот они по той дорожке поехали вот там. Значит, и они збираюцца як заўсёды. Надо было сказать. Конференцию, якобы, да? Ну, как продлить? Ну, они же нелегитимные. И они, это ОГП, это АГП, это абмежаваная группочка проходимцев. И они уже давно нелегитимные. Они самопризначенные, незаконно, нелегитимно. Самозванцы, самоназначенцы, самопризначенцы. І яны хочуць атрымліваць грошы ад Еўропы под видом, ну, они такой делают выгляд, бачнасць дзейнасці вялікай, типа змагаюцца з рэжымам асноўным, типа они там вот эту гульню палітвязняў разыгрываюць. Пад гэта они атрымліваюць грошы. А як ім? На год у мінулым годзе се вытрымалі, выбілі, ось год праіснавалі. Зараз трэба на наступны сябе яшчэ існаваць. А як? Ось якобы канферэнцыя. Значит, глядзіце, я зараз абайду по гэтай дорожке і покажу гэтыя дрэвы так, з адлегласці, свои любимые. Ось яны при уваходзе. Значит, глядзіце, я чула, что тут публиковали там где-то в соцсетках, что одна марионетка, кукла, да, якая тут резвится апошнім часам паўсюль. Ну, калі беларусаў замежжа устраивае. Кукла-марионетка, якая резвится. Ее ж дергают за ниточки, и она вот так вот пляшет, пляшет, резвится. Вось. І калі іх это задавальняе, ну хрен с ними, хай так будзе. Але калі яны ж ідуць шляхам таго рэжыму. І калі уже сказали, ой, она уже заявила, что калі будуць новыя выбары, і она на іх не пойдзе. Ой, сябры, колькі мы уже прошло выборов того режиму, и каждый раз незадолго до вот таких вот, калі якобы выборы, вот 9 жніўня, калі он, значит, заявлял: «Я навластвовался, я уже устал от президентства, все уже, не пойду уже, мне уже это вот, мне уже это надоело», павітаю, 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 першая дрэвачка, вот, да, я подошла. Вось гэты хорошие такие дрэвы. І вось яны чатыры там. Я іх павітала ўжо. А вось гэтае пятае, і оно постройнее. Зараз покажу. Ось. Але такія галінкі павырашчвала, зараз тоже покажу. Вось, глядзіце, это вот тыя дрэвы, а вось это такое постройнее. Ой, паглядзіце, якая у гэтага дрэва крона. Паглядзіце. Просто это неверагодна. Відавочна, але неверагодна. Да зямлі наклоніліся гэтыя галіны. И просто я нахожусь под таким вот дахом. Такая красотень. И вот те чатыры дрэвы. Зараз я выйду. Давайте выйдем с вами. И я покажу их на адлегласці. Гэтая дрэвачка. О! Глядзіце, какая красотень. Ну дык вось, вами манипулируют, вашими думками, вашим сознанием манипулирует эта кукла-марионетка под уплывам этих праходзімцаў вакол яе, якія знаходзяцца, яны скажуць: все, а новых выборов ніколі не будзе, сябры, суайчыннікі, зразумейце гэта. Таму вы заўсёды будете жыць пры розных рэжымах. Вось і ўсё. А мы отправляемся у Вінгіс. Вон стоит роварист, чакае. Ну вось я ўжо йду па парку. Ой, прыемна, цёпла, прохолодное надвор'е, ветерок такі свежий, свежий, такі прыгожыя дрэвы. Опа, глядзіце. О, здесь эти горочки, спуск ідзе. Так яны так тут разгоняются все на выезде с парку. Ой. Так что, сябры, думайте, думайте, калі ласка, своей головой, анализуйте все, подвергайте сомнению, не верьте ни тому режиму, асноўнаму унутры краіны, ні замежнаму рэжыму. Я не ведаю, што рабіць, але ведаю адно. Беларусы ходят по коле, по кругу, наступают на одни и те же грабли, і ніякага просвету не бачна. Была надзея на Украіну, але сітуацыя, я ж ужо казала, такая ускладняецца. Асабліва сейчас паглядзім, што будзе Іран можа прадпрымаць. Можа, новы, як эта тетя кажа, третий фронт можа открыться, как бы. Вот, акрамя Армузскай протокі яшчэ і Азоўскага мора, яшчэ Каспійскае дададзецца. Так што гэта небяспечна ўсё. І І гэта сказваецца і на нас, на беларусах. Ніякай надзеі няма. Вось. Ну, а я уже далей не буду здымаць то, што мы збіраемся пазанімацца, потым будзе пікнічок, як звычайна. Вось, нічога там уже не будзе новага для вас. Дзякуй вялікі хаця бы за гэтую, тое, што прагуляліся са мной, паглядзелі на вуліцу Чурлёніса ў ліпені. Такая прыгожая і ліпеньскі Вінгіс. І крыху паразмаўлялі са мной. Вялікі дзякуй. Да наступных сустрэч. З вамі была Марыянна. Su jumis buvo Marijanna і iki pasimatymo. Пакуль.